Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры у нашай студыі палітолог, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Прывітанне, Павел. Вітаю. Як звычайна, абмяркоўваем галоўныя тэмы, падзеі тыдня, звязаныя з палітыкай. У нас сёння, безумоўна, гэта нейкія прамежкавыя вынікі саміта ШАС, які, я так разумею, скончыўся, ў прынцыпе, учора. Парад, на які там былі запрошаныя Лукашенко, Путін, Кім Чен Ын і гэтак далей. Гэта ўжо такі бонус, працяг, да, можа быць, ужо можна сказаць нешта канкрэтнае наконт таго, што там абмяркоўвалі, чым гэта завяршылася, увогуле пра танальнасць гэтага мерапрыемства. Ну і, натуральна, знікненне апазіцыянераў, знікненне праціўнікаў Лукашэнкі за мяжой, гэта таксама тэма вартая абмеркавання. Сябры, гэта жывы эфір. Калі у вас ёсць тэмы у галаве, задумкі, якія вы лічыце таксама вартымі абмеркавання, пішыце іх у чаце трансляцыі, можна напісаць каментар з донатам, там ёсць нейкі значок долара, які вы можете знайсці. Такія каментары мы, безумоўна, будзем агучваць у прыярытэтным парадку, калі там няма агрэсіі, абразаў, калі яны ўвогуле не супярэчаць здароваму сэнсу. Ну і, канешне, калі вы іх не ў самы апошні момант запосціце, каб мы ўсё ж такі паспелі гэта зрабіць. Павел, ну давайте, можа, з саміта ўсё ж такі пачнем. Якія ўражанні ад актыўнасці Лукашэнкі і Пуціна найперш у гэтыя дні? Ці шмат па адчуваннях атрымалася дасягнуць, ці ўвогуле атрымалася ў іх дасягнуць таго, па што яны туды ездзілі? Я упэўнены, што і Пуцін, і тым больш Лукашенко, гэта ўсё дэкларацыі і другасныя. І дэкарацыі. Гэта было даволі слушна, я так разумею, што... Агульна увагу прыцягвае Кітай. Кітай як ужо акрэслены цэнтр новага парадку, ці часткі новага парадку з прэтэнзіямі, глобальнымі прэтэнзіямі, з прэтэнзіямі і фактычна адчыненым адкрытым выклікам дачынення да захаду, да Злучаных Штатаў Амерыкі. І вось гэтым самітам і парадам, у саміце ўдзельнічала там больш за 20 краін рэгіёну, перш за ўсё рэгіёну, хаця і па-за рэгіёнам, але перш за ўсё рэгіянальная еўразійская прастора. На маю думку, Кітай дасягнуў вельмі важнай уласнай мэты, перш за ўсё адкрытай дэкларацыі таго, што ён прэтэндуе на глобальнае кіраванне светам і акрэсліў тыя падставовыя ключавыя асновы, прыярытэты, на якіх ён будзе базавацца ў глобальным кіраванні светам, і гэта фактычна альтэрнатыва так званаму міжнароднаму ліберальнаму парадку, які усталяваўся на нашай зямлі у глобальным сэнсе пасля знікнення Савецкага Саюзу, фактычна пасля 1991 году, хаця пачаў фарміравацца яшчэ ў перыяд Другой сусветнай вайны, аформіўся ў супрацьстаянні з СССР. Ну, але панаванне як такое вось адбывалася на працягу 30 год пасля распаду Савецкага Саюза як асноўнага, найбольш кансалідаванага ворага і ідэалагічнай, палітычнай, эканамічнай альтэрнатывы для ліберальнай філасофіі, тое, што Фукуяма назваў канец гісторыі. Вось мы ўжо неаднакратна казалі адносна таго, што гісторыя не скончылася, а пачынаецца новы яе віток, і ўжо пальму першынства узяў у свае рукі Пекін. Да гэтага, калі мы прааналізуем захаванне Кітаю на міжнароднай арэне, у міжнародных адносінах, ён быў вельмі асцярожны. Так, ён выказваў нейкія крытычныя заўвагі адносна ўмешальніцтва заходніх краін у справы незалежных краін, аўтарытарных краін, але ніколі не імкнуўся нейкім чынам дэкларатыўна асуджаць такую палітыку ці выстаўляць на паказ свае ўласныя прэтэнзіі. Ужо такое напружанае стаўленне да палітыкі ЗША пачалося з канфлікту ў Тайвані,
калі ўжо вакол Тайваня, калі хаця Кітай ніколі не адмаўляўся адносна таго, што ён паверне Тайвань у кітайскую прастору, што гэта частка вялікага Кітаю, таксама дбаў па пашырэнні тэрыторыяў, але гэта ўсё было моўчкі праз карупцыю. Ну, напрыклад, той жа Кіргізстан, калі яны набылі там даволі вялікія тэрыторыі памежныя ў рэгіёне Цяньшаня, тым таксама ў Казахстане, таксама гаворка вялася і пра Расію, але гэта ўсё не выпячвалася ніколі не ставіўся такой сцяжок, што ў нас ёсць амбіцыі на глобальнае кіраванне свету. Все ж таки Тайвань гэта рэгіянальнае пытанне, гэта гістарычнае ў плане магчымасці ўвогуле перадзелу. Выклік Злучаным Штатам Амерыкі. Калі мы кажам ужо пра саміт ШОС, канешне, гэта сабранне, перафарматаванне, па-першае, ШОС, бо калі мы прыгадаем гісторыю, ініцыятыва нейкага такога пачатку належала Расіі. Расія намагалася знову пад сваім сцягам сабраць усе краіны трэцяга свету, там не ліберальная, не дэмакратычная, і быць першай скрыпкай. І гэта, канешне, магло падбыцца, калі Расія б рэалізавала свае імперскія праекты ў дачыненні да Ўкраіны, ў дачыненні да Беларусі, да іншых былых краінаў постсавецкага звязу. Яна гэтай постсавецкай прасторы, прабачце, яна гэта імкнулася зрабіць. Другая вайна гэта менавіта спроба прадэманстраваць і свету, і вось гэтаму рэгіёну еўразійскаму, што Расія гэта не перыферыйная дзяржава, што яна глобальны гулец, але параза ў вайне, а гэта нягледзячы на тое, што яна ўсцяж ідзе, Расія прайграе ў гэтай вайне ў сэнсе палітычным, у сэнсе геапалітычным, хаця, канешне, і Захад не можна назваць, што ён перамагае, асабліва пасля вось такой не той, што падвойнай, а ввогуле ніякай пазіцыі Трампа. Ўсё гэта зацягванне, ўсё гэта спроба ўвайсці на паўднёва-амерыканскі кантынент, падтрымка рэжымаў недэмакратычных знову у паўднёвай Амерыцы, там і Куба, і Венесуэла, актывізацыя суадносінаў. Ну і, канешне, ўжо не кажу пра вельмі моцную і сур'ёзную прысутнасць Кітаю у азіяцкім рэгіёне, на Каўказе, у Цэнтральнай Азіі, там фактычна Казахстан і Кіргізія можна лічыць, што гэта такія сатэліты, ўжо напаўсатэліты, нават не Расія, а Кітаю, хаця там і вядзецца пакуль што такая спроба знайсці баланс, але у аспекце гаранты бяспекі Кітай там гуляе важную ролю, асабліва для Казахстану, і ў 2022 годзе мы пабачылі пасля тых унутраных сутычак пераваротаў, спробы пераваротаў, якую ролю Кітай згуляў у тым, каб Расія там не засталася. То бок фактычна так, і ў гэтым кантэксце Расія і Беларусь хутчэй выглядаюць ужо як сатэліты. І я думаю, што праз рэалізацыю вось гэтага глобальнага канфлікту, які распачаўся ва ўкраіне, а гэта ўжо глобальны канфлікт, і ва ўкраіне мы маем дачыненне з канцэнтрацыяй глобальнага канфлікту ў межах адной краіны. І, на жаль, Захад гэтага не разумее, але вельмі добра гэта разумее Кітай, перш за ўсё. І ўжо паглядзіце, там ужо Паўночная Карэя са сваімі вайскоўцамі, там ужо Кітай са сваімі памагатымі, са сваімі аналітыкамі, са сваімі экспертамі, са сваімі тэхналогіямі, бо там апрацоўваюцца тэхналогіі. Іран. Ну, Іран гэта ўжо хутчэй за ўсё другаснае, бо якраз такі вось бяспеку Ірану Кітай не змог гарантаваць. І ўсё ж такі там Ізраіль і ЗША змаглі паказаць, што яшчэ ёсць порах у парахаўніцах, ўсё ж такі правялі вельмі паспяховую у сэнсе знішчэння інфраструктуры вайсковай і кадраў ваенных, вярхушкі вайсковай, аперацыю паспяховую. Тут Кітай, таксама гэта была дэманстрацыя для Кітаю, што вось ваш сатэліт і для ШОС, і для Расіі, што вы тут па сутнасці і зрабіць-то нічога не змаглі, што гэтая ШОС знову, яна не мае сур'ёзнага ані вайсковага, ані стратэгічнага і пакуль што эканамічнага напаўнення, гэта хутчэй такая спроба
сфарміраваць ідэалагічную альтэрнатыву для захаду, і якраз усе баяцца Китая. У тым ліку і тыя, хто там у гэтым ШОС знаходзіцца, і для Расіі гэта сур'ёзны выклік, а зрабіць, то бок там збор тых, хто не давярае адзін аднаму у гэтай арганізацыі. Таго, чаго няма у НАТО, таго, чаго няма ў еўразвязе, там ўсё ж такі ёсць супольныя каштоўнасці, супольны давер, а там аўтарытарызм ён нібы кансалідуецца, але пры агульным унутраным недаверы і шматлікіх прэтэнзіях. Але ўсё ж такі для Китая гэта мае важнае значэнне. Ён фарміруе рэсурсы, і я думаю, што будзе паволі ўсё ж такі падцягваць трэція краіны рэгіёну. Больш таго, я скажу, што там вельмі моцныя супярэчнасці паміж Кітаем і Індыяй, напрыклад, нават значна большыя, чым паміж Кітаем і Расіяй, але это ўсё на такім такая агульная парахавая бочка. Але з Пуціным у адным пакоі, напрыклад, які так вельмі холодна павіталіся адно з адным, калі сустрэліся. Гэта ўжо такі кантэкст, на што была звернутая ўвага. Канешне ж, Кітай зацікаўлены ў аслабленні Расіі як рэгіянальнай дзяржавы, аслабленні яе ўплыву, менавіта таму, што жадае ўзмоцніцца. Дарэчы, шчыра кажучы, такія ж самыя прыціранні і ўплывы былі і ў межах заходніх краінаў, напрыклад, тыя ж Злучаныя Штаты Амерыкі пасля Другой сусветнай вайны вельмі моцна уплывалі на палітыку Великабрытаніі, жадалі яе аслаблення як каланіяльнай дзяржавы з тым, каб проста фактычна ўжо самім гуляць гэтую першую скрыпку. Таму як бы заўсёды ў міжнароднай палітыцы, заўсёды інтарэсы сверхдзяржавы, яны будуць рэалізоўвацца коштам сатэлітаў. Таму яшчэ раз падкрэслю, што асноўнае дасягненне, асноўная мэта была дасягнута Кітаем, больш нікім. І дэманстрацыя сілы, паказчык сілы для ўсіх тых, хто там сабраўся, і таксама для заходнікаў. Дарэчы, там былі і прадстаўнікі еўразвяза, той же Фіца, які сустракаўся з Пуціным са сваімі сябрамі, і гэта даволі моцны палічык, удар па твары і НАТО, і еўрапейскага звязу, бо яны фактычна не могуць уплываць на захаванне людзей, якія ручкаюцца са злачынцам. Добра, Мерц сёння там заявіў, што там ці учора, што Пуцін гэта злачынца, там што, але можа заяўляць што заўгодна. Твой бліжэйшы саюзнік, нібы па арганізацыям, па структурам, і карумпаваны, і залежыць ад Пуціна, і ездзіць, і абдымаецца з ім. І таксама тут пытанні могуць быць і да Трампа. Таму, канешне, Кітай, яшчэ раз, Кітай тут ідзе такой чырвонай лініі, і, канешне, такія краіны аўтарытарныя, як Беларусь, і перш за ўсё Лукашенко, намагаюцца такой падтрымкай заручыцца, атрымаць і ў дачыненнях з Расіяй, у дачыненнях, канешне, у межах канфрантацыі з Захадам. Для Лукашенко гэта спроба ў перспектыве абысці вось гэтую мадэль уплыва Расіі, напрыклад, калі трэба будзе нейкім чынам мадыфікаваць сістэму. Про Лукашенко пра гэта заявіў, дарэчы, што мы павінны ўзяць ад Кітая мадэль палітычнага кіравання. Фактычна гэта мадэль савецкіх часоў без агульных выбараў. Хіба ён яшчэ не ўзяў яе? Чыста тэхнічна выбары мы да гэтага вернемся там праз хвілінку. Я просто хочу сказаць, што ў сваіх жаданнях захаваць уладу і перадаць яе у межах нейкага новага механізму транзіту, і калі ён перайме вось гэтую мадэль, то якраз можна перадаць каму заўгодна без якіх выбараў, там у школе, абмінаючы канстытуцыю. І для яго спроба выкарыстаць Кітай у адносінах з Расіяй, каб Кітай абараніў у кантэксце, напрыклад, пашырэння ці паглыблення інтэграцыі, вельмі важны. Што тычыцца вось гэтай мадэлі, зараз яе будзе вельмі цяжка
укараніць увесці, хаця яна часткова уведзена праз стварэнне усебеларускага народнага сходу. Так, з'езд камуністычнай ён быў заўсёды. З'езд у савецкія часы гэта быў там сход народных дэпутатаў, так, была гэтая рада. І было з'езд камуністычнай партыі, якое абірала, фарміравала палітбюро партыі, якое гуляла ключавую ролю. І, канешне, спроба вось гэтую мадэль увесці, каб праз усенародны беларускі сход быў прызначаны прэзідэнт ці кіраўнік. Бо знову вяртаючыся да ўсіх гэтых маніпуляцый з Канстытуцыяй, мы дагэтуль не ведаем, нават пасля так званага першага гэтага сходу не з'явілася ніводнага дакумента адносна таго, якую ж роль гуляе вось гэты прэзідыум усебеларускага народнага сходу. Вось нейкі дакумент афіцыйны, яе функцыі, за што яна адказвае, каго яна прызначае. Там палітбюро умоўна прызначала, там адказвала за фарміраванне нейкіх органаў кіравання, хаця прэзідыум Верхоўнай Рады Савецкага Саюзу ён абіраўся Верхоўнай Радай. І туды, канешне ж, уваходзіў усё палітбюро, але асноўныя механізмы дзейнасці палітбюро і прэзідыума Верхоўнай Рады Савецкага Саюзу яны былі акрэслены і ў Канстытуцыі, і ў адпаведных нарматыўных актах. А тут нават у дачыненні да прэзідыума, які ўведзены ў Канстытуцыю усебеларускага народнага сходу, які па Канстытуцыі, якая там ужо анучу пераўтварылася, усебеларускі народны сход гэта канцэнтрацыя верхавенства ўлады. Фактычна гэта верхоўная ўлада ў краіне на сённяшні дзень. Іншай функцыі і няма. Гэтая функцыя на нідзе не прапісана, але па факце. Так, то бок альбо трэба будзе гэта скарыгаваць, калі ён пажадае, што вось гэта прэзідыум будзе як адпаведна кіроўны палітычны і эканамічны орган, знікнуць павінен урад, знікнуць павінна пасада прэзідэнта, усе функцыі павінны сканцэнтравацца, засяродзіцца ў прэзідыуме усебеларускага народнага сходу, які вызначыць старшыню, як гэта было у савецкія часы, старшыня прэзідыума Верхоўнай Рады. Яны часам гэтыя функцыі супадалі, асабліва ўжо пасля там смерці Сталіна. Першы сакратар ЦК КПСС, ён быў адначасова, там быў кароткі перыяд, калі гэтага не было, але быў адначасова і старшынёй прэзідыума Верхоўнай Рады. Зліццё функцый палітычных і кіроўных адміністрацыйных і возе, гэта адпаведнік, які б для Лукашенка фактычна быў бы вельмі камфортны. Але трэба нейкім чынам гэта абыграць. Дзеля таго, каб гэта знову наступілі змены, неабходна было, канешне ж, атрымаць знову нейкую электаральную падтрымку ці хаця б вярнуцца да электаральнага кампрамісу, што было зроблена ў 25-м годзе, калі правялі яны выбары, калі нібы абралі. І вось гэта дэманстрацыя таго, што мы павярнуліся да новага палітычнай умовы, у нас стабільнасць, людзі прызналі мяне, і ўжо Трамп прызнаў мяне прэзідэнтам, анекдот мы з вами гэта распавядалі. І зараз, канешне, можна да 30-го году паспрабаваць змяніць Канстытуцыю. Магчыма, нават і да 30-го году, гэта залежыць ад стану Лукашенка, ад здароўя, бо знову там канцэнтраваць усю увагу сістэму на правядзенні выбараў, нават у умовах зачысткі, ўсё ж такі электаральнай падтрымкі на сённяшні дзень абсалютна ён не мае, нават паловы гэта электаральны. Людзі выключна маўчаць і не галасуюць. І гэта таксама сведчанне таго, што мэта не дасягнута ні праз рэпрэсіі, ні праз дыскрэдытацыю апазіцыі. Людзі могуць і не падтрымліваць і быць расчараваныя апазіцыі, але гэта не будзе азначаць, што яны будуць падтрымліваць гэтую сістэму, хаця, канешне, зацікаўлены ў стабільнасці і непашырэнні вайны, ваенных дзеяннях на тэрыторыі Беларусі. Але гэта не азначае кансэнсусу і не азначае статус-кво, бо як толькі зменіцца фактары
інструменту контроля гэтае непрыманне сістэмы яно знову выльецца наружу і знову будзе гэты ж самы канфлікт. Таму можна ўжо зараз паспрабаваць нейкім чынам паспекуляваць ці папрагназаваць, што калі Лукашенко задэклараваў, што магчыма, разумеючы, што фізычна ён будзе з працягам часу слабець, это ясна, і што трэба нейкім чынам будзе знову трансфармаваць мадэль, могуць адбыцца змены ў Канстытуцыі, знову ж гэта можа зрабіць Усебеларускі народны сход, хаця там ёсць абмежаванні па Канстытуцыі, але зараз гэта ўжо па сутнасці не мае ніякага значэння. Я думаю, што калі ён пажадае, можа зрабіць гэта праз Усебеларускі народны сход, і калі вось гэты лагер антыліберальны ён узмоцніцца, калі па сутнасці яму ўжо не будзе мець ніякага значэння адносіны з захадам, і мы бачым, што гэта такое на сённяшні дзень пытанне тэхнічнае, то для забеспячэння ўлады, для змяншэння нейкіх унутраных крызісаў і для стварэння магчымасці перадачы ўлады свайму сыну у перспектыве 50 год, вось могуць быць знову праведзены квазіканстытуцыйныя адміністрацыйна-палітычныя рэформы, якія зменяць сістэму. Шматпалярны свет, ён як цяпер выглядае? Вось, мне спадабалася гэтая думка пра тое, што уласна Кітаю то не патрэбная моцная Расія. Навошта? То бок Кітай, ён змагаецца з ЗША для дамінавання, лішнія там палюсы атрымліваюцца, да? Навошта яны патрэбныя? Палітычны рэалізм і неарэалізм гаворыць канкрэтна, што ў сённяшнім глобальным свеце шматпалярны мір, свет немагчымы. Магчыма альбо аднапалярная сістэма, альбо двупалярная, калі Кітай для раўнавагі здолее і ўжо кідае выклік ЗША, і мы бачым аслабленне ЗША ў сваю чаргу, альбо хаос, вайна ўсіх супраць усіх. Нейкага такога шматпалярнасці і рэгіянальнасці роўнасць умоўная немагчыма, бо заўсёды і гэта тэорыя міжнародных адносінаў ужо заўважана, шмат на гэтую тэму напісана, што заўсёды кожная краіна будзе імкнуцца для пашырэння сваіх уплываў і да дамінацыі, рэгіянальнай дамінацыі, а пасля стварэння рэгіянальнай дамінацыі так ці інакш гэта краіна стане альбо, скажам, ужо саюз краін стане глобальнай гегемоніі. Так, ён стане гегемонам, хаця знову міжнароднікі кажуць, што так сапраўды ніколі не было абсалютнага гегемона. У нашай гісторыі былі заўсёды рэгіянальныя гегемоны, якія кідалі выклік таму міжнароднаму парадку, які усталёўваўся. Асабліва гэта было бачна у перыяд між двух войнаў, калі стварылася такія рэгіянальныя гегемоны, як Японія, якая потым імкнулася да пашырэння сваёй імперыі, той жа Савецкі Саюз, ЗША, у Ціхаакіянскім рэгіёне і ў Амерыцы. Гэта яшчэ канцэпцыя за прэзідэнта ЗША Манро сфарміравалася, дактрына Манро, так, выкіданне еўрапейскіх краінаў з Амерык. І Еўропа, так, там ужо было такіх памкненне, там 3 гегемона фактычна, 3 дзяржавы, якія паміж сабой сутыкнуліся, гэта Савецкі Саюз, Нямецчына і Великабрытанія. Па сутнасці Великабрытанія была таксама міжнародным дамінуючай дзяржавай са сваімі калоніямі, дзе жыло больш за 600 мільёнаў. Так, гэта была велізарная імперыя, якая знікла пасля Другой сусветнай вайны, але з'явіўся іншы гегемон у постаці
у постаці ЗША, але знову там не было гегемона сусветнага, бо была гэтая раўнавага заходні свет і Савецкі Саюз. Зараз так, вось калі знікне ЗША як такая раўнавага, хаця з апошніх дэкларацыяў Трампа вынікае, што ён зразумеў нібы, што Паўночная Карэя, Кітай, Расія аб'ядналіся там супраць ЗША, ва што ён верыў перад гэтым, ну, это вялікае пытанне. То бок, канешне, мы не можам казаць пра канцэнтрацыю сілы і пра абсалютныя ўплывы Китая яшчэ на рэгіён, яшчэ не стварыўся пакт Осі, так, там, і гэта толькі прадумова. Перад другой сусветнай вайны быў падпісаны антыкамінтэрнаўскі пакт, гэта краіны Осі, Італія, Нямецчына, Японія. Зараз паволі мы маем дачыненне з фарміраваннем антыліберальнага пакту, то бок магчыма будуць гэтыя падпісаны канкрэтныя альбо ўжо падпісаны канкрэтныя дамовы. Дарэчы, вось Сі Цзіньпін, ён агучыў гэтыя 5 асноўных пастулатаў, нібы там дэмакратычнасцю ў міжнародных адносінаў. Гэта тое ж самае, што, напрыклад, казаў Гітлер перад пачаткам другой сусветнай вайны, што нельга прымаць дамінацыю нейкай адной дзяржавы. Што ён там казаў пра шанаванне суверэнітэту, так, што нельга насоўваць нейкі там свой парадак. Кожная краіна мае права там развівацца так, як яна жадае, асабліва малыя краіны. Вось ён там падкрэсліў, што малыя краіны таксама маюць права на уключэнне ў працэс глобальнага кіравання. Якое малыя краіны будуць мець права, мы ўсе добра ведаем. У нашым свеце, неважна, дэмакратычны ён, не дэмакратычны, малыя краіны будуць заўсёды абмежаваны ў сваіх правах і магчымасцях уплываць на міжнародныя справы, і нават сярэднія краіны часам вымушаны падлаштоўвацца пад інтарэсы глобальных. Вось, напрыклад, яшчэ за часоў, калі я не памыляюся, Байдена, так, калі Францыя падпісала дамову з Аўстраліяй па будаванню атамных падводных лодак, раптоўна адбылася сустрэча прэм'ер-міністра Аўстраліі, Великабрытаніі Барыса Джонсона і ЗША. Яны падпісалі дэкларацыю па стварэнні рэгіянальнага саюзу Аўстралія, Великабрытанія, ЗША, і Аўстралія атрымала кантракты, падпісала кантракты на тое, што ЗША будуць будаваць атамныя падводныя лодкі. Гэта ўзбудзіла фактычна, як так, вось мы ж тут дамовіліся, французскі эстаблішмент, але вось так это выглядае гульня. Таму, канешне, я не думаю, што сфарміруецца мультипалярны свет, немагчыма сфарміраваць яго, асабліва ўлічваючы амбіцыі аўтарытарных краін. Канешне, для Расіі умова выжывання Расіі як дзяржавы гэта мультипалярны свет, дзе яна будзе нібы ўплываць на постсавецкія краіны, рэгіёны і мець нейкія ўплывы, скажам, у цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, намагацца на былых сатэлітаў нейкім чынам уплываць. Але але ўжо па сітуацыі з сілай Сібіры, напрыклад, мы бачым, што Расія ўжо стаіць з працягнутай рукой. Сіла агульная кожнай дзяржавы, яна выбудоўваецца на некалькіх параметрах. Гэта моц тэрыторыя, колькасць узброеных сіл, моц гэтых узброеных сіл, гэта колькасць насельніцтва і гаспадарка. На сённяшні дзень ніводнаму з гэтых крытэрыяў Расія, акрамя ядзернай зброі, не адпавядае. Асабліва, калі мы кажам пра Сібір, ад Урала да далёкага ўсходу, насельніцтва гэтай велізарнай тэрыторыі, якая складае 70% ад Расійскай Федэрацыі, выносіць дзесьці, калі не памыляюся, каля 30 мільёнаў чалавек. Пры гэтым, што тэрыторыі Кітая, якія мяжуюць з Расіяй, з гэтым найбольш буйным горадам Харбінам, гэта каля 100 мільёнаў. І зараз, так даўно чытаў статыстыку, што колькасць
эмігрантаў працоўных з Китая за апошнія гады ўжо дасягнула амаль 1 мільёну у России. Про гэта рускія, канешне ж, маўчаць. Я ўжо не кажу пра прысутнасць вельмі моцную кітайскай фінансавых сістэм, структур, пра тое, што Кітай уключаны ў здабычу газа там, і стварэнне інфраструктуры паўночнага шляху, это праз Арктыку, там фактычна асноўны капітал дзяржаўны кітайскі, ну і шмат чаго ўжо мы бачым прысутнасць, у чым прысутнасць Кітаю. І паглядзіце на Расію. Вайна дэманструе слабасць вайсковую, так, Расія выйграе выключна колькасцю. Она просто закидвае украінскія пазіцыі трупамі. Там па розных дадзеных, там нібы дождж правёў аналіз, там кажа пра 200 000 загінулых, але гэта колькасць, я думаю, недзе блізкая да таго, што падаюць украінскія СМІ, аналітыкі, магчыма, каля 1 мільёна. Не санітарных, это выключна забітых санітарных стратаў можа быць значна больш. Канешне, тут такая праблема, што Расія выкарыстоўвае не толькі сваё насельніцтва. Так, у першай фазе вайны яны выкарыстоўвалі насельніцтва Крыма, яны выкарыстоўвалі насельніцтва Донбаса і Луганска, кідалі туды. І, канешне, гэта не так званыя расійскія, бо яшчэ не прайшоў рэферэндум, яны сталі часткай тэрыторыі Расіі толькі у кастрычніку, лістападзе 2022 года, і, магчыма, гэтую статыстыку яны, скажем так, вы ж не нашыя былі, у вас же была Народная Рэспубліка. А там ось тое, што мы бачым у відэах, нават ужо посцяць самі людзі з Донецка, выбіты мужчыны, там 70%, экскременты валяюцца там у гарадах, ніхто смецце, ніхто не прыбірае, это абсалютны калапс, это ўсё вынішчаная тэрыторыя. І можна толькі здагадвацца, там 3 мільёны насельніцтва, можа, нават больш было да вайны, колькі загінула менавіта там і студэнтаў, і акадэмікаў, і настаўнікаў, усіх туды пакідалі на мясныя штурмы. Таму я думаю, што прыблізна якраз статыстыка можа быць такая, якую падаюць менавіта украінцы. Больш таго, упэўнены, што маскоўцы не падаюць у статыстыку тых крымінальнікаў, якія загінулі. Гэта статыстыка Міністэрства абароны, умоўна, магчыма, тых людзей, якія былі вайскоўцы на кантракце. А крымінальнікі, тых, каго пахапалі на вуліцах, у рэгіёнах, яны у гэтую статыстыку Міністэрства абароны і сацыяльных паслуг на выплаты, яны не ўлічваюцца. Таму думаю, што страты вялікія, і яшчэ раз вяртаючыся ў гэтай вайне, яны выйграюць не тэхналогіямі, не другой арміяй свету, якой няма. Сённяшні дзень другой арміяй свету з'яўляецца Кітай гэта прадэманстраваў. І насельніцтва скарачаецца, нават ось яны намагаюцца сваю статыстыку кампенсаваць далучанымі тэрыторыямі, але гэта ўсё фікцыя, рэальна насельніцтва скарачаецца. Вялікая колькасць мігрантаў з краінаў Азіі, якія ўжо ствараюць сур'ёзныя праблемы для Расіі, але без іх яны ўжо не ў стане, бо ўласнай працоўнай сілы не хапае, каб проста выконваць базавыя функцыі дзяржавы. Інфляцыя, гаспадарка, праблемы з нафтадалярамі, ізаляцыяй ўжо фактычна, напрыклад, біржы валютныя, унутранай валютай становіцца юань. То бок фактычна таргі на фондавых там расійскіх біржах пачынаюцца з курсу юаня. Раней было даляр, зараз ужо юань. І мы бачым, што так, што Расія становіцца сыр'евой базай і проксі. Просто становіцца проксі для Китая, для, па-першае, аслаблення самой Расіі, потым можна будзе за паветра плаціць, плоцячы паветрам, забіраць асноўныя рэсурсы з Расіі. То што яны па факце зараз робяць. І выкарыстоўваць як проксі для дэстабілізацыі аслаблення Захада. І мы бачым, што
кансалідацыя захаду на сённяшні дзень і міжнароднага ліберальнага менавіта парадку стаіць пад вялікім знакам запытання. Пад знакам запытання стаіць таксама магчымасці абараніць гэты ліберальны парадак. Нават ад тых унутраных праблем, якія ствараюцца і правакуюцца Расіяй. Вось давайте яшчэ крыху пра той трохкутнік, які больш за ўсё цікавіць мяне, я думаю, наших слухачоў: Беларусь, Расія, Кітай. Ну, зразумела, што Лукашенко спрабуе знайсці наўпроставае выйсце на Пекін. То бок не каб праз Расію, праз Маскву, праз Крэмль нечага прасіць, там неяк камунікаваць з Пекінам, выбудоўваць гандаль і гэтак далей, а наўпрост, таму што навошта яму пасярэднік. Расія, мне здаецца, яна, ну і вось як я паслухаў гаспадара Павла Усава, яна знаходзіцца прыкладна цяпер у дачыненні да Кітая ў такім жа палажэнні, у якім Беларусь знаходзіцца ў дачыненні да Расіі. Умоўна кажучы, ёсць вот нейкая метраполія заможная, якая мае рэсурсы і якая ў прынцыпе не дасць упасці. Да, ну вот Расія не дала Беларусі упасці, там, ну, Лукашенку, да, будзем так казаць. Крэмль не даў Лукашенку упасці. У 20-м падтрымаў з эканомікай, там, 21-м, 22-м даў абаронныя заказы. Гэта робіцца ўсё менш і менш, але тым не менш упасці Мінску ніхто не дае. Але Кітай таксама, хутчэй за ўсё, ну, не дасць Расію упасці. Да, вось будзе падтрымліваць. Ну, окей, набываючы газ па ўнутрырасійскіх коштах у Расіі, як яны цяпер хочуць, але будзе набываць, да, і будзе гэты прыток грошай, будзе працаваць гэтая прамысловасць расійская і гэтак далей. Можа яшчэ на што-небудзь дамовіцца. І вось атрымліваецца, што у Расіі цяпер ёсць Кітай, як у Беларусі Лукашэнкаўскай ёсць Расія. Вялікае пытанне, ці ёсць у Беларусі, вось пытанне я задам, ці ёсць у Беларусі ў гэтай сістэме каардынат увогуле нейкі шанец на тое, каб стаць дэмакратычнай? Не ў Беларусі, а ў Лукашенка, так? У Беларусі шансаў ніякіх няма ў дачыненнях з Кітаю, гэта фактычная каланізацыя. Пры дапамозе залежнасці ад Пекіна Лукашенка і ад спробаў нейкім чынам балансаваць адносіны з Расіяй адносінамі з Кітаем і атрымаць гранты, які атрымаў, напрыклад, той жа Такаеў у 22-м годзе. І ён у гэтым зацікаўлены. Адзіная праблема ў тым, што няма непасрэднай мяжы, хаця зараз Лукашенко спрабуе разам з Кітаем наладзіць вытворчасць узбраенняў. Першая паспяховая спроба гэта быў паланез. Зараз, ну, нерэгулярна, але адбыліся хіба ў мінулым годзе вучэнні кітайскія разам з Кітаем у Беларусі. І я думаю, што нейкія там палітычныя, нейкія гранты ён жадае атрымаць, але пытанне якія. І перш за ўсё гэта, канешне, ў дачыненнях з Расіяй. Што тычыцца вось гэтага пытання, што Кітай не дасць упасць Расіі, то я вельмі сумнеюся. У Кітая вялікія ёсць прэтэнзіі да Расіі і тэрытарыяльныя прэтэнзіі таксама, як і ў Расіі былі прэтэнзіі да Украіны, якія яны нібы прэтэнзіі, якія гістарычныя яны выкарысталі, сфабрыкаваныя для таго, каб распачаць першую і другую вайну. Дык вось у дачыненні да Расіі ў Кітаі значна больш прэтэнзій. І гэта рэспубліка так званая Тыва, і гэта па сутнасці увесь амурскі рэгіён і далёкі ўсход, які ў канцэпцыях геапалітычных і стратэгічных кітайскіх абазначаны як вялікі Кітай. І гэтыя канцэпцыі і гэтыя амбіцыі наўпрост яшчэ пры Мао Цзэдуні былі абазначаны, што прывяло, як мы памятаем, да вайны ў 60-х гадоў на гэтай выспе Тумскай, так, сутыкненне ўзброеных сіл Кітая і ўзброеных сіл Савецкага Саюза. І я ўпэўнены, што на гэтым, і што якраз такі дзеля гэтага Кітай зацікаўлены ў далейшым аслабленні Расія і прыдбанні гэтых тэрыторый. То бок, калі калісьці ў 19-м, на пачатку 20-го стагоддзя Кітай быў калоніяй, там Манчжурія, там іншыя рэгіёны былі калоніяй Расіі, Расія там рабіла ўсё, што заўгодна, удзельнічала ў падаўленні розных паўстанняў нацыянальна-вызвольных, то зараз у гэтым будзе зацікаўлены Кітай.
у разбурэнні Расіі. І у такім разбурэнні, пры якім Кітай атрымае кантроль над Сібіру. Не ЗША, не Захад. І дзеля гэтага глобальнай планавання стратэгічнага і кіравання свету яму неабходна на сённяшні дзень перш за ўсё аслабіць пазіцыі Захаду, каб у гэтым новым перадзеле свету і асабліва каланізацыі Расіі зараз яна схаваная, але думаю, з часам яна стане даволі больш агрэсіўнай. Захад не меў магчымасці ўплываць і супрацьстаяць нейкім чынам. Канешне, Расія гэта выкарыстоўвае, мы бачым зараз у адносінах з ЗША, з еўрапейскім звязам, што калі вы не пагодзіцеся з нашым рэгіянальным гегеманізмам і прысутнасцю, то тут будзе Кітай. Яны і Францыю пужалі, Макрона, ён увесь час пра гэта казаў яшчэ да вайны, і потым ужо Кітай, што нашая задача адарваць Расію ад Кітая, як калісьці з адносінамі з Лукашенко адарваць Лукашенко ад Расіі. Гэта паспяхова прадавалася як першым, так і другім, але у рэчаіснасці, пра якое адарванне? Гэта такія ўжо дзіцячыя разуменні сітуацыі, як вы збіраецеся адарваць Расію? Толькі тым, што аддадзіце Украіну, Беларусь, а потым і Прыбалтыку скорміце, каб толькі не было Кітая. Так он ўжо залежны быў яшчэ на пачатку 2000-х, так, у эканамічным сэнсе. А зараз і ў тэхналагічным сэнсе, і ў вайсковым сэнсе, і яшчэ раз скажу, і ў касмічнай сферы зараз Кітай фактычна з'яўляецца ледзь не асноўнай дзяржавай, так, свае спутнікі, свае касмічныя тэхналогіі разгортвае. Па мягкай сіле Кітай становіцца на першым месцы, там штогод 200 000 студэнтаў з розных краін абучаюцца па праграме з закрыццём USAID. Я ўпэўнены, што трэба было USAID рэфармаваць, там нейкія праграмы скарачаць, але не зачыняць. А зараз, яшчэ не зараз, у 2015 годзе Кітай стварыў China Aid, сваю міжнародную арганізацыю, пры дапамозе якой пашырае уплывы асабліва ў Афрыцы, пакуль што на захадзе не так гэта адчувальна, але быў анекдот таксама пра тое, што Кітай, калі ласка, гатовы падумаць над тым, каб замясціць амерыканскую дапамогу. Так яны гэта робяць. Гэта soft power і магутнасць soft power, наяўнасць гэтых інструментаў soft power, гэта сведчанне таксама гегемоніі, бо калі гэтыя былі інструменты ў Савецкага Саюзу на пачатку, потым у ЗША, дарэчы, яны першыя з'явіліся якраз пры камінтэрні у бальшавікоў, а зараз Кітай, тлумачэнні, там кітайскае тэлебачанне на дзесятках мовах міжнародных, на еўрапейскіх, запрашэнне журналістаў, стварэнне кшталту нешта там Russia Today, там China Today, рэгіянальнае тэлебачанне і гэтак далей, яны ў гэтым сэнсе становяцца вельмі актыўнымі, яшчэ нават да вайны, то бок это стала ясна вось у пасля першай вайны ва Ўкраіне, калі Захад праявіў сваю слабасць. Абсалютна. Павел, мы, ў прынцыпе, 45 хвілінаў выдаткавалі на вось гэты саміт, на Кітай, і наш выступ, ён атрымаўся такі, дакладней ваш, да, наша праграма, наш эфір сёння больш паліталагічным, больш тэарэтычным, але ўсё ж такі не магу я не запытацца пра адну цякучую сітуацыю. Гэта сітуацыя з Ольгай Карпушонак, з Паўлам Латушкам, ізноў жа блізкая дэмакратычным сілам. Карпушонак, здаецца, знайшлася. Вось чытаў апошнія навіны. Наша Ніва вылічыла, што яна здымала сваё апошняе відэа на пляжы Копакабана ў Бразіліі. То бок вельмі дзіўная гісторыя, пакуль што гэта выглядае, да? Калі гэта праўда, то чалавек збег ад Павла Латушкі і ад украінскага СБУ. Гэта па яе словах у Бразілію, да? Пісала там ліст на польскай мове, з'явіўся, што яна знаходзіцца ў Гішпаніі, і з раніцы ў Фейсбуку выставіла запісы размоваў з прадстаўнікамі, з кімсьці, як яна кажа,
з прадстаўнікамі СБУ праз лінку. Даўно было размова гэта была. Яна сёння гэта выставіла. Яна гэта выставіла і нібы кажа пра тое, што яна звярнулася ў праваахоўныя органы Іспаніі і Польшчы таксама. Я не ведаю там, дзе яна знаходзіцца. Тыя запісы, якія там глядзеў, апошняе відэо было на фоне гішпанскага сцяга. Не ведаю, ці яна там знайшла амбасаду ў Бразыліі. Не, яна спярша была ў Іспаніі, а цяпер яна пісала, што пакінула тэрыторыю Еўрасаюза, і вось яе новым меркаваным месцам знаходжання ёсць Рыа-дэ-Жанейра. Скажам так, што ў гэтай гісторыі што адбываецца, карацей? Гэта чарговая спецаперацыя? Гэта можа быць все, што заўгодна. Можа быць і спецаперацыя, можа быць і правакацыя, і могуць быць нейкія асабістыя рахункі паміж людзьмі, бо, як кажуць, я не ведаю, якія там былі адносіны, якую яна займала там пасаду валанцера ці не валантэра, але я так думаю, што з падачы Латушка яна апынулася ў дэлегацыі координацыйнай рады ў Парэ ездзіла. Гэта, канешне, просто, не ведаю, патранаж ці не патранаж, але чалавек, які ніколі не быў у палітыцы, так, у сэнсе нават у координацыйнай раду яна прыйшла ад блока Мартынова, і тут раптоўна пачала выконваць вельмі важную прадстаўнічую функцыю. Чалавек без там досведу. Спадзяюся, яна хаця б па-англійску размаўляе. Гэта ўжо... Хаця б такая перавага. Просто я кажу пра тое, што апошнія скандалы, якія, на жаль, закранулі ўсю дэмакратычную супольнасць, ад шпіёнскіх скандалаў да сексуальных скандалаў ці каля сексуальных скандалаў, ствараюць такую атмасферу, у якой ты перастаеш камусьці там верыць, пакуль гэтае пытанне не вырашыцца на доказамі, так, публічнымі нейкімі, калі яны ёсць, альбо судовымі разбіральніцтвамі. Другое амаль немагчыма у гэтых умовах. Ніхто не будзе займацца гэтымі беларускімі справамі, сексуальнымі скандаламі ні ў Польшчы, ні ў Гішпаніі, ні ў Рыо-дэ-Жанейра, нідзе бы там не было. Немагчыма. Тут я глядзеў ваш стрым, так, з прадстаўнікамі жаночых там арганізацый, актывістаў, якія сказалі, што гэта і каштоўна, і час забірае, і псіхалагічна. Тут у нас няма нашых уласных адвакатаў беларускіх, якія б разумелі спецыфіку і сітуацыю. Палякі падыходзяць да гэтага выключна камерцыйна. Сёння грошы, заўтра стулля, і гэтыя ўнёскі могуць быць адкінутыя, бо няма, так скажам, складу злачынства, гэта вашыя справы. Не хацім мы гэтым займацца, і гэта можа цягнуцца дзесяцігоддзямі. А і у палякаў, і у еўрапейцаў свае ўласныя праблемы. І, канешне, гэта становіцца такой тупіковай сітуацыі. І пакуль вось не будзе з аднаго боку доказаў, бо мы мелі, што там рэакцыя Павла Латушка, што гэта ўсё хлусня. Вось тут у мяне тут ёсць лісты, таксама, якія даволі дзіўна выглядаюць, што мяне тут збіраюцца забіць і гэтак далей. Всё гэта узгадвае, прыгадвае, памятаеце, у 18 годзе лісты пані М, так, фрау М. Таму, яшчэ раз падкрэслю, мы ў такой сітуацыі, калі, канешне, слова супраць слова і з боку людзей, назіральнікаў гэтыя словы ўсё роўна ўспрымаюцца вельмі скептычна, вельмі крытычна, бо, канешне, улады зацікаўлены ў абсалютнай дыскрэдытацыі там не толькі Паўла Латушку, які, так, трэба прызнаць, што ён асабісты вораг Лукашенка. Гэта, як заўсёды бывае з тымі людзьмі, якія сыходзяць з сістэмы і пачынаюць уступаюць у барацьбу, як гэта было з Казуліным, Марынычым ці Саднікавым. І будуць выкарыстоўвацца любыя метады і правакацыі, і падсылацца людзі адпаведныя, як, напрыклад, у справе з Мельнікавай. Невядомае пытанне з Котавым, так, куды ён з'ехаў, з якімі матэрыяламі, ці быў скрадзены і гэтак далей.
Таму з аднаго боку, канешне, вынішчэнне латушка, але праз вынішчэнне латушка, асабліва праз выкарыстанне вось такіх аспектаў, звязаных з этыкай і маральнасцю, дыскрэдытацыя ўсёй апазіцыі. У вачах беларусаў, у вачах еўрапейскіх і заходніх партнераў, якія скажуць, а з кім тады мець дачыненне? Ну, з кім? Вось, ну, калі там... Ну, і па-другое... Як са стрыжаком змяняць прадстаўніка са стрыжаком мы больш мець справа не будзем, да? І калі так вось дыскрэтаваць паслядоўна умоўна ўсіх запляміць. Так застаецца, ну што, прыйдзецца мець дачыненне з Лукашенко, бо ён урод, амаральны чалавек, так, але прынамсі у яго палітычная ўлада, ён адказаны там за лёсы мільёнаў людзей і рэгіянальны парадак. Так а што з кім тут тады? І трэба разумець, што у гэтых умовах вайны, адкрытай вайны трэба быць абсалютна асцярожным там у фінансавых пытаннях, этычных пытаннях, маральных пытаннях, асабліва калі ты прэтэндуеш на уладу і на замяшчэнне той карумпаванай маральнай улады, якая існуе ў Беларусі, бо запатрабаванні маральнага кшталту, маральнага перш за ўсё да апазіцыі вышэйшыя, чым да тых уладаў. Усе ведаюць, што яны вось паскуднікі, фальсіфікуюць, забіваюць, гвалцяць, но вы ж павінны быць лепшыя ў сэнсе чалавечым. Нават не палітычным, бо палітычна все разумеюць, што вы ні на што не ўплываеце. І застаецца толькі вось такі маральны аспект. І дбаць пра маральны аспект вельмі ў такіх умовах важна. Канешне, будуць правакацыі, будуць падсылацца людзі менавіта, каб там запрасіць на каву, а потым сказаць, што вось вы мяне тут запрасілі і штосьці гэта так. І дакажыце, што гэта было не так. У ЗША шмат скандалу на гэтую тэму было, там і у акадэміцкай сферы, так вось я ведаю рэальна, што, напрыклад, заўсёды сустрэчы адбываюцца з адчыненымі дзвярыма са студэнтамі, напрыклад, прафесар і студэнт, бо ёсць разуменне, што улада, грошы, адчуццё беспакаранасці зводзіць людзей з розуму, з глузду, і яны пачынаюць думаць, што яны богі і пачынаюць шантажаваць. Гэта, на жаль, рэчаіснасць чалавечай прыроды. Я моцна і жадаю гэтую сваю сілу праявіць у дачыненню да падначаленых альбо да студэнтаў, альбо да студэнтак. Гэта што ў Беларусі, што ў іншых краінах. У ЗША за гэта вельмі моцнае пакаранне, але каб гэтага альбо стаяць паўсюль камеры, альбо сустрэчы адбываюцца паміж падначаленым і кіраўніком пры адчыненых дзвярах. Каб таксама уласная бяспека, каб нехта там потым не абвінаваціў, што вось такое было. Гэта ж скандал, гэта потым судовыя разборы, а потым скажу, вы не так мяне зразумелі, я не гэта хацела сказаць, як і ў дачыненні да Трампа, і памятаеце, у дачыненні ўжо не памятаю прозвішча кіраўніка былога МВФ, калі таго абвінавацілі, што ён там гаспадыню, не гаспадыню, а прыбіральшчыцу хацеў там альбо ледзь не згвалціць. Таму тут пытанне, як пабудаваны былі адносіны ўнутры НАО, як адносіны асабіста былі пабудаваныя з карпушонак, потым высветліцца яшчэ праз 2 гады яшчэ нейкія справы, як са стрыжаком, як аказалася, цягнулася гэта гісторыя вельмі даўно. Збіраюцца кампраматы. Трэба разумець, што інфармацыйная вайна — гэта перш за ўсё збор кампраматаў, а потым у адпаведны момант гэты кампрамат выкінуць, а калі пачынаецца нават вось гэты шум, і пакуль будуць разбірацца, хто тут і правы, а хто тут і вінаваты, а дзе доказы, а доказаў няма, то, прабачце, партнёры умоюць рукі, бо яны скажуць, мы ж не ведаем і не хацім пабрудзіцца у гэтай справе. Так што разбірайцеся вы самі, і ўвогуле праект апазіцыі трэба закрываць, бо тут акрамя хаосу, акрамя шуму, скандалу больш нічога няма. І куды мы даем грошы, узнікае пытанне, дзе, у чым выражаецца рэалізацыя той падтрымкі, якую Еўразвяз на працягу 5 год выдаваў. Мільёны еўра, мільёны даляраў. І гэта спрычыніцца да таго, што
праз год мы будзем мець дачыненне з пустэчай, з пустыняй просто, з пустыняй, дзе давер і з боку партнёраў, і давер, перш за ўсё, з боку беларусаў будзе нулявы. На жаль, добра працуе той бок, Губазік, КДБ, не ведаю, хто гэта можа быць, і захоўваць гэты давер робіцца ўсё больш і больш цяжка дэмакратычным сілам, таму што, як высветлілася, і накапаць можна шмат чаго, а нават калі нехта не дае нагодаў, все роўна можна абвінаваціць. А далей там колькі будуць цягнуцца разборкі, а асадачак, як кажуць, ён ужо застаўся. Я думаю, што гэта вось не толькі Карпушона, гэта гісторыя з 15 тысячамі, якія аказалася, што на пачатку казала, што ніхто нічога не даваў, што гэта фальсіфікацыя, а потым аказалася, што ўсё ж такі грошы давалі. І вось гэтае маўчанне, гэтая спроба прыхаваць нейкі бруд за паддываннік, яны раней ці пазней выкарыстоўваюцца супраць. Таму, калі нешта там ёсць, такога дыскрэдытуючага, то, канешне, добра пра гэта сказаць. Заявіць загадзя, бо я думаю, што акрамя 15 тысячаў можа быць яшчэ штосьці. Як калісьці мы чыталі у дзіцячай кніжцы пра Дзеніскіны расказы, ўсё таемнае рана ці позна робіцца яўным. Так што прызнацца лепш загадзя, пакуль гэта не скарысталі кампраматам супраць вас вашыя ворагі, а ворагаў у прадстаўнікоў беларускіх дэмсілаў, на жаль, шмат. Павел, дзякуй вялікі. На гэтым мы скончым наш сённяшні стрым. Як звычайна, гэта коска. Праз тыдзень мы працягнем абмяркоўваць галоўныя тэмы, важныя падзеі з палітычнага жыцця Беларусі і свету, і, безумоўна, іх значэнне для Беларусі і для кожнага з нас. Павел Вусаў, палітолог, сябра Вольнай Беларусі, быў у студыі Еўрарадыё. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Жыві вечна.